полетел. И куды? На канапу. Ой, влетел бы разочек покойчик и на канапу прилетел. Здорово, правда? А раніцей прочнусь і на подушці на сніданок полетів. Нічого не розумію, чому не атрымліваецца патрэбны колер. Я ж усё раблю по рэцэпце. Можа, дадаць яшчэ эліксіру чараўніцтва? 2 кропелькі будзе ў самы раз. 1, 2 і яшчэ. Феечка! Ну і напужалі вы мяне. Привітання! Феечка, вы на себе неподобная. Ой, добрый вечер, мои дороженькі. Прабачце, што адразу не павіталася. Я так занятая чароўным эліксірам. Ой, а навошта ён вам? Я паабяцала яго сяброўкам падараваць на свята самых прыгожых чараўніц. Ой, а такое ёсць? Вядома, і адбудзецца яно вельмі хутка. А новы чароўны эліксір не атрымліваецца. Некалькі дзён не магу разабрацца, у чым справа. Феечка, вы не хвалюйтесь. Раніца за вечер разумнейшая. Залатыя словы. Вось і скарыстайцеся імі. Кладзіцеся спаць, адпачнеце, а заўтра эліксір атрымаецца. Справа ў тым, што я працую над ім і днём, і ноччу. Я хачу ўсё паспець і сябровак парадаваць. Я нават сон страціла. Не магу заснуць ніяк. Ой, вось гэта гісторыя. Чароўная фея сноў свой сон страціла. Феечка, не хвалюйтеся, мы з Бузлікам вам дапаможам. Яна, давай брацца за справу зараз жа. Зараз жа. Мои маленькие, не хвалюйтесь, я только эликсир дораблю и одразу буду спать, а вы будете мой сон аховывать. Что вы, Феечка? Мы вас на добрый сон будем зараз настроивать. Хто мала спіць, той і не расце, і хварэць пачынае. І галоўнае, ад іх добры настрой збягае. Ага. Без настроя што за справы? Адкладзіце, калі ласка, гэты посуд і слухайце нашы парады. І ўсё выконвайце, што мы будем гаварыць. Так, але я яшчэ... Феечка, мы вас ратаваць будем, ніякіх але. Ну, добра, зраблю тое, што сябры просяць. Правильно, спачатку бярыце самую мяккую подушку. Нават не ведаю, якую выбраць. Ай, бярыце ўсе, так яшчэ зручней будзе. Буду спаць, як прынцэса на гарошыне. Не-не-не, не як прынцэса, а як фея. Ага. Ну, добра, я згодна ўзяць усе падушкі. Што далей рабіць? Далей перастаць думаць пра эліксір. Гэта вельмі складана. А вы паспрабуйце. Ну, добра. Заплюшчыце вочкі і уявіце прыгожыя аблокі. Ой, не, лепш уявіце зорнае неба. Ну, добра, я заплюшчу вочы яшчэ раз. Ну, ніяк заснуць не магу. Нават калі на зорачкі глядзіце. Ну, я калі сузор'і пачынаю разглядаць, сон ніяк не ідзе. Ну, што ж з вамі рабіць, Феечка? Можа, я працягну эксперымент з чароўным эліксірам? Не, вы павінны адпачнуць. Кладзіцеся на падушачкі і пачынайце лічыць баранчыкаў. Вы ж самі нам такую параду давалі. Ну, добра. 1, 2, 3, 5, 50. Усё, баранчыкі скончыліся, налічыла 245. Феечка, вы засынальныя парады нам даеце, а на вас яны не дзейнічаюць. Таму што чароўнай феі няма калі спаць. О, а я адразу засынаю, калі вельмі стамлюся. Феечка, і вам трэба вельмі стаміцца. Ага. Можа, патанцуйце, паскачыце, паспявайце, а потым будзеце спаць самым моцным сном. Дамовіліся, але я лепш чараўніцтвам займуся. Я за справу, а вы пакуль мультфільм паглядзіце. Добра, глядзіў. Яшчэ...
У мяне ўсё атрымалася. Усім сяброўкам падарункі падрыхтавала. Цяпер вам можна адпачываць. Спачатку трэба ўсім дзеткам сны падрыхтаваць і праверыць, ці ўсе коўдрачкай накрыліся. А потым і вы самі спаць будзеце. Добра, толькі зараз мыйце тварыкі, чысціце зубкі і бяжыце чароўныя сны глядзець. Добрай усім ночы. Добраноч! Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Бай